Мы жывём у эпоху шостага масавага вымірання біялагічных відаў. Сучасная геалагічная эпоха, так званы антрапацэн, пачалася пры канцы 18 стагоддзя з вынаходжаннем паравой машыны. Умоўная мінімальная даўжыня антрапацэну прыблізна адпавядае перыяду паўраспаду плютонія-239 24 400 гадоў. Такім чынам, будучыня гэта ўсяго толькі патоп, які настане пасля нас. Антрапацэн тое, што сучасная аб'ектна-арыентаваная онталогія называе гіпераб'ектам. Гэта тое, што створана намі, але ўласцівасцяў чаго мы не ведаем і не можам прадбачыць. Гэта тое, з чым мы не ўмеем абыходзіцца і што, у адрозненне ад нашых сённяшніх інтэлектуальных практыкаванняў і гульняў, будзе мець рэальны, непасрэдны ўплыў на жыцці наступных пакаленняў. Антрапацэн – непасрэдны вынік антрапацэнтрызму. Прыход антрапацэну азначае, што ў гісторыі гэтай планеты было зашмат чалавечага залішне чалавечага, прычым асноўная маса гэтага чалавечага – таксічнае смецце, не толькі матэрыяльнае, але і духоўнае. Адна з непасрэдных праяў антрапацэну – кліматычная катастрофа. Сучасная Беларусь канчаткова ўступіла ў эпоху антрапацэну раней, чым у эпоху незалежнасці. 26 красавіка 1986 года, калі быў закладзены першы камень у падмурак грандыёзнага поспеху аднаго сучаснага і вельмі своечасовага серыялу. Як бачым, нават сваёй так званай незалежнасцю Беларусь у значнай ступені абавязаная антрапацэну і адной з яго катастрофаў. Заходняя спажывецкая цывілізацыя дасягнула максімуму таго, што здольная яшчэ вытрымаць планета. Сёння, як ніколі раней відавочна, што гэтая цывілізацыя не ведае адказу на пытанні жыцця і смерці, так званыя апошнія пытанні чалавека, і не толькі чалавека. Тым не менш, яна гоніць на індывідуальныя пошукі гэтага адказу новыя і новыя пакаленні самазамілаваных смяротнікаў. Супраць гэтай цывілізацыі і яе камерцыйна-таксічных прадуктаў у перадавых краінах свету наспявае масавы грамадскі пратэст. У палітыцы, мысленні і ў культуры настаюць новыя 60-тыя гады. Гэта значыць, што неўзабаве мы ўсе прачнёмся ў цалкам іншым свеце і ў цалкам іншай культуры. Наступнае пакаленне будзе мець супольную мову толькі з нямногімі з нас. І зусім не факт, што гэта будзе мова, на якой я да вас звяртаюся. Беларусь доўга была краінай адсталай тэхнічна, сёння гэта краіна адсталая інтэлектуальна. Мы па-ранейшаму спрабуем вырашыць праблемы 20-го стагоддзя метадамі 19-го. Гэта відаць паводле нашых зацікаўленняў, парадыгмаў, каштоўнасцяў, мастацкіх густаў. Мы хочам жыць у эпоху, якая скончылася, ці то ў залатых 90-х, ці то ў залатой Рэчы Паспалітай. Мы хочам быць інтэлектуальнай перыферыяй, бо нам так утульна, правінцыяй імперыі, неважна каторай. Правінцыя – гэта наша камфортная зона ува ўсіх значэннях гэтага слова. Менавіта таму ідэя трэцяга шляху набывае сёння новае значэнне. Трэба толькі знайсці ў сабе мужнасць паставіцца да яе сур'ёзна. Трэці шлях вядзе праз ліючуюся форму буддыста Абдзіраловіча, праз недалучэнне і непадпарадкаванне. Калі мы хочам жыць не ва ўяўнай мінуўшчыне, а ў рэальнай будучыні, нам варта адмовіцца ад фальшывых дыхатоміяў. Толькі так яшчэ, магчыма, наша недалужная, эгацэнтрычная, месцячкова-шарачковая культура мае шанс на перараджэнне і далейшае існаванне.